Нядзеля ў Беларусі 21 гадзіна. Вітаю ўсіх, хто нас глядзіць у гэтыя хвіліны. У эфіры «Аб'ектыў». Мяне завуць Віталь Бабін. І на пачатак давайте коротко паглядзім, чым быў адметны гэты дзень. Чэргі да альтэрнатыўных кандыдатаў. Люди приходят, спрашивают, за кого? Вот мы говорим, у нас Ковалькова, Черечин, Тихановская. Люди говорят, за всех против одного. Справу Белгазпромбанку комментуя пресс-секретарка Лукашенко. Ці мае права? Есть пресс-секретарь прокуратуры, есть пресс-секретарь Следственного комитета, и они должны давать коротенькую, маленькую информацию, но не говорить, виновен, украл, потому что есть презумпция невиновности. Абавязковый масочный режим. В Минске как-то более это, а здесь так не пускают в магазин. Значит, наверное, что-то складанае. Не менш за 12 сябраў ініцыятыўных групаў патэнцыйных кандыдатаў за кратамі. Але людзі працягваюць падпісвацца за альтэрнатыву Александру Лукашэнку. Нягледзячы на пагрозы, рэпрэсіі ды няспынны міліцэйскі судовы ціск. У тым ліку на каманду былога банкіра Віктара Бабарыкі людзі ўсё адно стаяць у чэргах па перамены. Александр Папко. Запалохваць апанента Лукашенко не мае патрэбы, заявила порталу РБК прэс-сакратар кіраўніка Беларусі. Наталья Эйсмонт, аднак, паведаміла, што затрыманыя ў справе Белгазпромбанку даюць паказанні супраць патэнцыйнага кандыдата Виктора Бабарыкі. Эйсмонт не является членом следственной группы. Даже больше скажу, когда я работал, если даже следователь в группе работает, то только может старший следователь, который ведет старшую группу, давать какой-то комментарий. Як днямі заявіў Александр Лукашенко, правяраць Белгазпромбанк камітэт дзяржкантролю пачаў яшчэ 4 гады таму. Мое мнение, что там дела никакого не было в 2016 году. Все это на ходу делало. Помните последнее совещание, предпоследнее Лукашенко за неделю-полторы? Ищите. Сам Виктор Бабарыка назваў дзеянні ўладаў супраць Белгазпромбанку рэйдарскім захопам. У СІЗА апынуліся двое сябраў яго ініцыятыўнай групы, адзін з якіх кіраўнік магілёўскага аддзелу Белгазпромбанку Сергей Кармызаў. Яго абвінавачваюць у крадзяжы ў асабліва буйным памеры. Мы помогли найти адвокатов для данных коллег, и дальше они уже работали напрямую. Уже адвокаты там заключали договора с родственниками. И, к сожалению, по поводу предъяв, которые у них там есть, я тоже не обладаю информацией. У арганізацыі дзеянняў, якія парушаюць грамадскі парадак, абвінавачваюць Сергея Тихановскага, мужа патэнцыйнай кандыдаткі Святланы Тихановскай. Блогер цяпер у карцеры следчага ізалятару нумар 1 у Менску. У СІЗА або пад адміністратыўны арышт трапілі не менш як 10 сябраў ініцыятыўнай групы Тихановскай. Асцерагаючыся правакацыю, яна вырашыла збіраць подпісы толькі ў меншых гарадах, такіх як 30-тысячны Рагачоў. Люди приходят, спрашивают, за кого? Вот мы говорим, у нас Ковалькова, Черечин, Тихановская. Люди говорят, за всех против одного. Потому что из 14 производств 12 уничтожено. Молодежи негде работать. Моя интуиция подсказывает, что это честные, порядочные люди. И нам во власть, я считаю, такие нужны. А что власть прессует их, это очень плохо. Крымінальны пераслед можа зазнаць кожны канкурэнт Лукашэнкі, кажа патэнцыйны кандыдат Андрей Дмітрыяў. Гэтыя людзі больш папулярныя, яны атрымоўваюць першымі. Але калі мы будем думаць, што астатнія не атрымаюць, не, так не будзе насамрэч. Таму мы сёння салідарныя і з Сергеем, мы шмат казалі, што гэта мы лічым незаконным яго арышт. У Гомлі ля пікетаў патэнцыйных кандыдатаў ужо каторы раз выстройваюцца чэргі. В этой стране жить невозможно. У меня сын без работы, и мне даже плакать хочется, что и обидно, что я живу в такой стране, что этот диктатор всеми управляет, понимаете? И копейки зарабатывать, пенсия низкая. Молюсь, чтобы что-то поменялось в лепшую сторону. Чтобы наши белорусы не выезжали за пределы родимы добывать гроши, чтобы прокормить свою семью. Назіральнікі ў цывільным не перашкодзілі сотням мінчукоў падпісацца за альтэрнатыву Лукашэнку. Калі супраць Лукашэнкі выступалі там сотні, тысячы людзей, то іх можна было там перасадзіць, пазвальняць з працы. А зараз гэтых людзей мільёны ўжо, нават не сотні тысяч. Таму ён з гэтым не справіцца. Збор подпісаў завяршыцца на наступным тыдні, а роўна праз месяц будзе вядома, каго Цэнтр выбаркам зарэгістраваў у якасці кандыдатаў на прэзідэнцтва.
Александр Попко, Белсат. У цэнтры Берасці чарговы раз сабраліся праціўнікі акумулятарнага заводу. Каля 150 берасцейцаў распачалі збор подпісаў пад патрабаваннем да мясцовых уладаў правесці новыя грамадскія слуханні. Чтобы это было санкционированное мероприятие, которое до сих пор не было проведено. Было проведено формально в 2017 году. Формально 0 человек, и люди до сих пор протестуют. 40 тысяч подписей было против завода. В конце концов, нужно провести их. Заўтра арганізатары збору подпісаў плануюць перадаць свае патрабаванні ў берасцейскі аблвыканкам, райвыканкам, а таксама новым уласнікам заводу «Акумулятарны альянс». Сённяшняе кармленне галубоў абышлося без затрыманняў. Пратэсты ў Берасці супраць акумулятарнага заводу праходзяць рэгулярна з лютага 2018 года. Мясцовыя жыхары лічаць вытворчасць акумулятараў шкоднай для навакольнага асяроддзя. Новый выбух коронавирусной инфекции гэтым разом у Национальном театре оперы и балету, паведамляе портал Тутбай. У той жа час, нягледзячы на адсутнасць каранціну на афіцыйным узроўні, мясцовыя ўлады розных рэгіёнаў уводзяць дадатковыя захады бяспекі ў супрацьстаянні хваробай. Браслаўшчына стала 4-й са спісу рэгіёнаў, дзе ўвялі абавязковы масачны рэжым. Ольга Старасціна. У самым сэрцы беларускага паазер'я месціцца Браслаў, куды ўлетку, каб адпачыць на найчысцейшых браслаўскіх азёрах прыязджаюць тысячы турыстаў. Сёлета ў горадзе і на пляжах нешматлюдна, і прычына хутчэй не ў надвор'і. Мы видим, что там требуют повязки там одеть там на магазинах. В Минске как-то более это, а здесь так не пускают в магазин. Значит, наверное, что-то складанае. Складанае гэта коронавірус. Браслаўскі раённы выканаўчы камітэт прыняў рашэнне аб захадах прафілактыкі COVID-19. Згодна з ім у крамах, аптэках, банках, на пошце, у грамадскім транспарце ды іншых публічных месцах без маскі быць забаронена. Абмежавалі і колькасць наведнікаў, якія могуць быць адначасова ў памяшканнях. Касіры мусяць працаваць за празрыстымі экранамі. Новаўвядзенні закранулі і садкі, дзе цяпер забаронена перафармоўваць групы ды мяняць у іх выхавацелек. Прынятыя захады абумоўленыя пагаршэннем эпідэмічнай сітуацыі ў рэгіёне і скіраваныя яны ў першую чаргу на дадатковую абарону тых, хто працуе з вялікім патокам людзей. Што менавіта адбываецца ў раёне, жыхары не ведаюць. Пра сітуацыю з COVID-19 мясцовыя ўлады іх не інфармуюць. Адзіная крыніца інфармацыі – чуткі. Я не знаю, правда это, неправда, но слухи, не слухи, но говорят, что болеют. Говорят, что дрянно, а как достоверно, никто ж не знает правды. Кто-то говорит, есть много вируса, кто-то говорит, не обращает внимания. Это могут сказать только официальные лица. Я не занимаюсь, не работаю в больнице, я в аптеке. У нас в аптеке спокойная обстановка. Болеют люди, скрывают статистику. Ва ўсёй жа краіне статыстыка выяўленых выпадкаў паводле Міністэрства аховы здароўя штодня практычна тая ж. За апошнія суткі дыягназавалі 732 выпадкі зараження і прызналі 5 смерцяў ад COVID-19. В Минске очень большая диагностируют пневмония. Типа пневмония, такого раньше не было. Говорят эти работники, которые на рентгене, там все. Их диагностируют как пневмония. А на самом деле, наверное, это просто тоже коронавирус. Поэтому вся эта статистика идет неверно. У свеце ж з улікам афіцыйнай беларускай статыстыкі колькасць інфікаваных няўхільна набліжаецца да 8 мільёнаў. Лідаруюць у сумным рэйтынгу Злучаныя Штаты, Бразілія і Расія. Краіны, кіраўніцтва якіх на пачатку адмаўляла сур'ёзнасць смяротнага віруса. Ольга Старасціна, Белсат. Сёння ў свеце адзначаюць дзень донара крыві. У гэты дзень прынята не толькі праяўляць сацыяльную адказнасць, здаючы кроў, але і атрымоўваць падзякі за ўнёсак у ратаванне жыццяў людзей. Як працуе айчынны інстытут донарства падчас пандэміі, даведаемся ў Хрысціны Чарняўскай. Штогод для 100 тысяч беларусаў становяцца донарамі крыві. Гэта кроў ратуе жыццё прыкладна 160 тысячам пацыентаў на год. Асабліва важным донарства стала падчас каранавіруснай пандэміі, але попыт на здачу імуннай плазмы пакуль нізкі. Тарас Тарналіцкі ўжо 2 гады мае статус ганаровага донара. Упершыню ён звярнуўся на станцыю пералівання 12 гадоў таму, калі быў студэнтам. Разумеется, я понимаю всю социальную ответственность тех людей, которые сдают кровь, но
У меня, скажем так, нету четкой установки, что вот я сдаю только ради денег, или я там герой, я сдаю бесплатно. Летась у Беларусі налічвалі 84 728 донараў цэльнай крыві, ды амаль 13 тысяч донараў яе кампанентаў. Кровь нужна при острых заболеваниях, хронических травмах. Она нужна при массе патологических состояний, и она действительно реально спасает жизнь. Запатрабаваныя данацыі і цяпер, падчас пандэміі каронавіруса. Паводле афіцыйных звестак, больш за 250 чалавек зрабіліся донарамі імуннай плазмы для захварэлых на COVID-19. Атрымаць яе паспелі ўжо прыблізна 200 пацыентаў. Где-то около 70% мы видим положительный эффект. Понятно, эта плазма не переливается всем пациентам. Есть специальные показания, есть очень много противопоказаний. На сегодняшний день у нас около 150 доз иммунной плазмы есть всех групп и резусов. У Беларусі застаецца практыка платнага і бязвыплатнага донарства. Хоць у краіне і назіраюць павелічэнне колькасці дабрачынных данацыяў за 5 гадоў болей як у 16 разоў, не ўсе падтрымліваюць пераходу на бязвыплатнае здаванне крыві. Наше донорство от стран Европы отличается. И для них сдача крови – это не заработок, а выполнение оказание благотворительности. Для донараў прадугледжваюць вызваленне ад навучання, службы і працы беспасярэдня ў дзень здачы крыві з захаваннем заробку. Ганаровыя донары могуць абслугоўвацца без чаргі ў дзяржаўных установах аховы здароўя, разлічваць на павышэнне пенсій. Але паводле Тараса Тарналіцкага, на сабе выгодаў донарства ён не адчувае. Социальных каких-то льгот или преференций их нету. Они все были отобраны уже давно, и из-за этого последним форпостом остается эта платная сдача. Донарамі крыві могуць стаць не ўсе. Мала весці здаровы лад жыцця ці важыць болей 50 кілаграмаў. Існуе шэраг патрабаванняў і абмежаванняў, у тым ліку інфекцыйныя захворванні, новаўтварэнні, хваробы нервовай сістэмы ды іншыя. Падрабязна азнаёміцца са спісам можна на сайце РНПЦ трансфузіялогіі і медычных біятэхналогіяў blad.by. Хрысціна Чарняўская, Белсат. Прамоў, пачуй, запомні. Сёння нашыя паўночна-заходнія суседзі адзначаюць дзень смутку і надзеі. У памяць пра першыя масавыя дэпартацыі жыхароў Літвы, Латвіі і Эстоніі ў аддаленыя раёны СССР. Пасля хвіліны маўчання побач з музеем савецкай акупацыі і барацьбы за свабоду ў Вільні літоўцы прачыталі імёны ахвяраў сталінскіх рэпрэсіяў. Дедушки и отец были в ссылке. Отец отца так и похоронен в Сибири. Тяжело говорить. Эта дата очень важная для нас, потому что мы это пережили. Як літоўцы былі высланы, так і беларусы былі высланы. Як у літоўцаў ёсць Тускулену Дварас, так у Беларусі ёсць Куропаты. Это очень важно, и очень важно, что вот читают фамилии. Это не столько для нас, это для молодежи. Чытанне імёнаў дэпартаваных распачаў прэзідэнт Літвы Гітанас Наўседа. Акцыю «Прамоў, пачуй, запомні» праект «Місія Сібір» ладзіць 5-й раз. Агулам ахвярамі сталінскіх рэпрэсіяў сталі каля 300 тысяч літоўцаў. У Літве масавыя арышты і дэпартацыі пачаліся пасля савецкай акупацыі 14 чэрвеня 1941 года. Калі межы суседзяў закрытыя, застаецца больш часу на тое, каб падарожнічаць па Беларусі. У тым ліку наведваць культурніцкія ўстановы, якія паступова пачынаюць выходзіць з каранціну. Гэта Княсвічскі палац распачаў прыём гасцей выставай. Падрабязней Мікола Дзямідаў. Княсвічскі замак зноў адчыняе свае дзверы для гасцей. 13 чэрвеня распачаўся турыстычны сезон у родавым маёнтку магнацкага роду Радзівілаў выставай гарадзенскага мастака Алеся Сурава. Для мяне, што я ўвогуле папаў сюды і мяне запрасілі сюды, гэта, ведаеце, як для кожнага мастака, это некая пэўная самая высокая ступенька, што я лічу, это адна з самых маіх цяпер, адкрыта ў Княсвіжы, адна з самых знакавых выстаў. Выстава называецца «Паштоўкі з мястэчак». Яна прысвечаная тутэйшым габрэям, якія жылі на нашай зямлі ў розныя гістарычныя эпохі. Радзівілы звязана з габрэйствам яшчэ 16 стагоддзя, калі
Ніколай Радзівіл Сіротка запрасіў жыдоў жыць у Нясвіжа. Яны падтрымлівалі эканоміку, і ён гэта разумеў, і гэта было неабходна 16 стагоддзя до першай паловы 20 стагоддзя яны тут былі, і было вельмі шмат. Выстава распавядае пра побытавае штодзённае жыццё габрэйскага мястэчка ў Беларусі. На пачатку 20 стагоддзя каля паловы насельніцтва беларускіх гарадоў былі габрэі, а мірна суіснавалі габрэі з беларусамі ажно ад пачатку 14 стагоддзя. Ситуация изменилась после Другой сусветной войны. Так это мой посыл, что мы народ, который все-таки удячный, и мы помним про их культуру, и мы завсёды будем рады бачить их у нас, хотя бы в выгляде туристов. Мы люди, которые памятуют тое добро и ту нашу сумесную жыццё, которое у нас было. Мы памятные, мы удячные. Экспазіцыя складаецца з 42 карцінаў і 10 інсталяцыйных валізаў, якія сімвалізуюць папулярныя габрэйскія прафесіі. Больш блізка і падрабязна азнаёміцца з паштоўкамі з мястэчак можна будзе да 15 лістапада гэтага года. Мікола Демідаў, Белсад. На гэтым ставім кропку. Дзякуй, што былі з намі. Больш інфармацыі шукайце на нашай інтэрнэт-старонцы. Я ж з вамі развітваюся. Да сустрэчы ў наступных выданнях.